Спецыяльная праграма МАК па знішэнні наркотыкаў у разгары. Сродкі барацьбы з дурманлівымі раслінамі самыя розныя. Трактары, выкараненне, скошванне, знішэнне літаральна татальнае. Мак – адна з самых старажытных акультураных раслін. Егіпцяне, грэкі, рымляне выкарыстоўвалі яго насенне як снатворнае. Аднак не ўсе могуць абмежавацца толькі гэтым. А між тым тэрмін за захаванне наркотыкаў у Беларусі прадугледжаны немаленькі. Адседзець прыйдзецца 5 гадоў. Што ўжо казаць пра збыт і распаўсюджванне. У гэтым выпадку чалавек пазбаўляецца волі на 13 гадоў. Папулярнасць наркотычных сродкаў расліннага паходжання тлумачыцца даволі проста. Уся справа ў даступнасці. Это самый, наверное, простой способ одурманить себя тем, что растет, в принципе, встречается и в диком виде, то же самое конопля, и особо ничего там не надо делать. Нашел, сорвал, высушил, употребил. Першынства па выглядзе канфіскаваных аб'ектаў расліннага паходжання належыць канопле. Мак у гэтым плане ёй саступае. В последние годы отмечается тенденция роста изъятия из незаконного оборота наркотиков объектов синтетического происхождения. Доля растительных наркотиков составляет 30% от общего числа изъятий. К тому же, что касается растительных наркотиков, здесь имеет место сезонность. Наибольшее количество изъятий приходится на летние месяцы. У летний сезон на барацьбу зараджаем маку і каноплі. Аднак органы ўнутраных спраў вядуць барацьбу з незаконным оборотом наркотикаў постоянно. Количество преступлений в данной сфере незначительно увеличилось с 408 до 431. Около 40% из них относятся к категории тяжких и особо тяжких преступлений. За их совершение к уголовной ответственности привлечены 215 лиц. Праграма МАК працягваецца ўсё лета, таму вынікі, станоўчая ці адмоўная дынаміка макавага рэйду, будуць вядомыя бліжэй да восені. Дар'я Артухевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».